Сёння хацелася б расказаць аб своеасаблівым брэндзе горада Гродна, пра жанчыну, якая сваім супертрукам падштурхнула да развіцця спартыўную гімнастыку ва ўсім свеце, пра жанчыну, якую называюць «чудо з касічкамі». Цудоўна, што Ольга Валентиновна Корбут нарадзілася і зрабіла свой першы поспех у Гродна. Выдатна, што менавіта тут яна пазнаёмілася з таленавітым маладым трэнерам Рэнальдам Кнышам, і Гродна назаўжды захаваў іх у гісторыі сусветнага спорту. У свае 15 гадоў Ольга Корбут стала чэмпіёнкай Савецкага Саюза. Увайшла ў зборную СССР, стала першай гімнасткай, якой скаралася сальта на бервяне, а ўжо ў 17 гадоў яна ззяла на Алімпіядзе. Мюнхен, 1972 год. Выступленне Ольгі Корбут з заміраннем сэрца глядзела шматтысячная зала. Такога выступлення ў гімнастыцы яшчэ не было. Найскладанейшы элемент на розна высокіх брусах потым назовуць пятлёй Корбут. Праўда, абсалютнай чэмпіёнкай тады Ольга не стала. За прыкрай памылкі і з 4 прывезла 3 залатыя медалі. І калі б судзейскія правілы дазвалялі, то з гэтым трукам Ольгу выклікалі б на біс не адзін раз, але элемент назвалі ў наступстве смяротна небяспечным. У 1980 годзе Алена Мухіна паўтарыла элемент Корбут, дадаўшы сябе вінт, пасля чаго атрымала траўму пазваночніка і да канца жыцця была прыкута да інваліднага крэсла. Унікальнае практыкаванне пятлі Корбут спартсменка аточвала 5 гадоў. Пасля перамог у Мюнхене Корбут адразу ж было прысвоена званне заслужанага майстра спорта. Ольга стала самай юнай яго ўладальніцай. На ўрачыстым прыёме ў Крамле ёй уручылі ордэн знак пашаны. Па вяртанні на гадзіму алімпійскую чэмпіёнку родныя і сябры пранеслі на руках праз цэнтр Гродна. У 1974 годзе па матывах біяграфіі Ольгі Корбут быў зняты мастацкі фільм «Чудо з касічкамі», дзе гімнастычныя элементы выконвала сама Ольга. Пасля Алімпіяды Ольга Корбут у складзе савецкай зборнай прыняла ўдзел у трыумфальным туры па Злучаным Штатам Амерыкі. Яе сустракалі авацыямі, і на сустрэчу прыехаў сам прэзідэнт Рычард Ніксан. Яна была зоркай сусветнага маштабу. Яе іменем у Злучаных Штатах сталі масава называць гімнастычныя клубы. Скончыла спартыўную кар'еру Ольга Корбут пасля Алімпіяды ў Манрэалі. У 1977 годзе скончыла навучанне ў Гродзенскім універсітэце, а ў 1978 годзе выйшла замуж за спевака, саліста гурта песняры Леаніда Барткевіча і пражыла з ім разам 22 гады. Мае сына Рычарда. У Амерыку Ольга з'ехала адразу пасля распаду Савецкага Саюза. Жыве там і дагэтуль і займаецца трэнерскай дзейнасцю. Ольга Корбут – суперзорка сусветнага спорту. 4 золата гульняў, неверагодная харызма, папулярнасць па ўсім свеце, васковая скульптура ў музеі мадам Тюсо. Але спадчына Корбут не толькі тытулы і выява «Чудо з касічкамі», а яшчэ і рэвалюцыя ў спартыўнай гімнастыцы. Мы ведаем і не забываем сваіх алімпійскіх чэмпіёнаў, ганарымся тым, што суперзорка нарадзілася менавіта ў нашым горадзе.